Сябра запытаў, чаму ў твайго бога ці то горача, ці то халодна. А я хачу, каб проста цёпла было, каб проста кавы ў кавярні выпіць. І я таксама хачу проста кавы ў кавярні выпіць. Навошта ты пішаш на скуры маёй? Я не прарок, я метро пасажыр. Навошта мне гэткае шчасце, скажы, другога каго павесь на крыжы? А я выбіраю прывабны набор, грошы за працу, любоў за любоў. Навошта ты пішаш на скуры маёй сваім невыносным вагнём? Дай хаця ж раз у зацішнай карчме кавы папіць без сумлення з грызот, ды куплёная свечка чадзіць у царкве, дарэмна каторы год паліш вагнём замест свечкі мяне. А я не прарок, я метро пасажыр. Навошта мне гэткае шчасце, скажы, другога каго павесь на крыжы? Бога няма, яго не відно, на камяні зыльну палатно.